Открыццё выставы беларускіх куфараў у баранавіцкім раённым цэнтры рамёстваў супала завяршэннем рамонту ў дзвюх залах, таму без урачыстасці не абышлося. Пасля аднаўлення ў адной з залаў прама на сценах з'явілася пастаянная экспазіцыя «Беларускія ўзоры», з асаблівасцямі якіх госці цэнтра цяпер змогуць знаёміцца не адзін год. Але ўсё ж галоўная падзея – гэта выстава беларускіх куфараў. Такога, кажуць арганізатары, больш нідзе ў краіне не пабачыш. У выніку вось пошукаў добрых людзей, якія дарылі нам старыя куфры, узнікла вось гэтая калекцыя, якая на сённяшні дзень, лічу, адна з самых вялікіх на тэрыторыі Беларусі. На выставе прадстаўлена каля дзясятка традыцыйных куфараў з усіх куткоў баранавіцкага і бліжэйшых раёнаў, і нават з Магілёўскай вобласці. Узрост некаторых з іх каля сотні гадоў. Многія добра захаваліся, іншыя прыйшлося рэстаўраваць. Гэтым займаўся мясцовы мастак-рэстаўратар Мікалай Быліч, які, дарэчы, зрабіў па ўзоры старых і некалькі новых куфараў, а таксама амаль у дасканаласці авалодаў тэхнікай агоўскага роспісу. Сначала связывают доски между собой шипами, потом дно, потом крышку, а затем берутся, значит, краски, которые грунтовка занимаются там, чтобы подольше служила эта доска. Потом светлой краской грунтуют, а затем подбирает колер для наружной, а затем, не давая высохнуть этой краске, с помощью, значит, специальных приспособлений флендруют эту поверхность. Не давая высохнуть этой краске, добиваются такие узорами. На выставе вас познаёмяць з гісторыяй не толькі беларускіх куфараў, але і еўрапейскіх, і нават егіпецкіх. Беларусы ў куфарах звычайна трымалі рушнікі, вопратку, бялізну, прадукты харчавання, зерне, посуд і шмат чаго яшчэ. Акрамя таго, некаторыя на куфарах спалі ці елі, а часам захоўвалі ў іх грошы, як у сейфах. Наяўнасць куфара ў хаце сведчыла аб заможнасці. Никогда не знала, что есть сундуки троны, есть сундуки, на которых можно спать. Есть сундуки, даже видела, которые есть на колесах. Мне очень понравилась выставка, я узнала много нового. Надеюсь, школа и когда-нибудь сюда еще вернемся. Только талантливые люди способны были сделать вот это все. Эти узоры, эти сундуки, реставрировать, показать нам, сегодня рассказать так, что душа просто развернулась. Выставу можна будзе наведаць у баранавіцкім раённым цэнтры рамёстваў у аграгарадку Русіно да канца гэтага года. Але на раку Дзіяна Мішчук, Мікалай Рудскі, тэлерадыёкампанія Брэст.